Гэта я апранала. І гэта апранала. Што надзець? Усё такое прыгожае, нават не ведаю. Ай, такі цяжкі выбар. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яначка. О, прывітанне, Буслік. Ой, ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я так была занятая, што забылася павітацца. Ой, сябар, а ў цябе прыгожы шалік. Так, мне нядаўна падарылі. Ён такі цёплы. Ой, а я вось выбіраю, што надзець, і выбраць ніяк не магу. Мне падабаецца і гэта сукенка, і тая. О, Яначка, гэта сукенка вельмі падыходзіць пад твае вочкі. Апранай яе. Ты праўда так думаеш? Я заўсёды кажу праўду. Сябры толькі гэтак і павінны рабіць. Ой, пачакай мяне трохі, я перапрануся, а ты займіся якой-небудзь карыснай справай. О, пагартай вось кніжку, там малюнкі прыгожыя. Я хуценька. Добра, Яначка. Гэтыя дзяўчынкі такія цікавыя, вельмі любяць свае нарады перабіраць. І ўвесь час сумняваюцца, ці добра яны выглядаюць. Ой. Ой, Буслік, паглядзі, як я выглядаю. Ой, вельмі прыгожа. А ты ведаеш, што гэты колер — колер радасці. Калі на тваю сукенку усе будуць глядзець, яны зарадзяцца аптымізмам. Ой, Буслік, які ты разумны. Я кніжку пачытаў, там гэта і напісана. Ха, гэта цудоўна, што колеры могуць уплываць на настрой. Дарэчы, ты не хочаш са мной прагуляцца? О, зараз? Час позні, ды і вецер сёння. Мы не замерзнем. Я ўсім хачу паказаць, якая ў мяне прыгожая сукенка. І ты ж сам сказаў, што гэты колер узнімае настрой. Так, сказаў. Ну вось, Буслік, ідзём хутчэй зараджаць усіх аптымізмам. Ой, ну добра, ідзём. Добрый вечер, гуделки-гляделки мои милые. Так, а дзе ж мае малыя, куды падзеліся? Я добра чула, што тут быў Буслік і Яначка. Нешта нядобрае ў мяне адчуванне. Зараз даведаемся, што з імі здарылася. Ой, а як жа холадна! Мяне зараз ветер знясе. Хто-небудзь, дапамажыце. Гэта ж гуделкі-гляделкі мае мілыя, трэба іх хутка ратаваць. Ой, маленькія, вы пейце цёплы чай з мёдам. Зараз для вас лепшыя лекі. Ой, дзякуй, Надзейка. Апчі! Ой, Буслік, ты ўжо захварэў. Апчі! І ты, напэўна, Яначка, таксама. Ой, я не хачу хварэць. У мяне столькі планаў. Ой, і мне не хочацца. Ой. Цішэй, пейце чай, нацягвайце цёплыя шкарпэткі. Яначка, Буслік, вы ж добра ведаеце, што трэба апранацца па надвор'і. Сёння чаму на гэта забыліся? Я хацела, каб усе маю прыгожую сукенку убачылі. Я ж не думала, што так атрымаецца. Буслік, а ты што? Я як сяброўка, і ў мяне ж шалік, а ў Яны сукенка, якая ўсіх павінна зараджаць добрым настроем. А зарадзіліся чханнем ды кашлем. Ой, так і ёсць, Надзейка. Апчі! Так, давайте разам паўторым, што трэба апранаць, калі на вуліцы моцны ветер. Куртку ці паліто, вядома. Апчі! Ой. Малайчынка, Буслічак. А калі дождж? Прыгожыя гумовыя боцікі. Ці той абутак, які не прамокне. І яшчэ на парасон. забудземся. Так, трэба апранацца так, каб было камфортна. Каб і не холадна, і каб мы не парыліся. Вось бачыце, вы ўсё добра ведаеце. А што рабіць, калі я апрануся не па надвор'і? Як мы сёння. Трэба ведаць некалькі рэчаў, якія дапамогуць вам сагрэцца. Гэта якія? Па-першае, перад тым, як выйсці на вуліцу, можна з'есці нешта цёплае. Гэта дапаможа зберагчы цяпло. Ці ўзяць з сабой тэрмас з цёплым чаем. Надзейка, Так. я таксама ведаю. Трэба не стаяць на месцы і ўвесь час рухацца. Толькі мы забыліся на гэта з Буслікам. Так, Яначка, здароўе галоўнае за ўсё. Таму яго трэба захоўваць. Дарэчы, я заўважыў, што раніцай і вечарам халадней, чым апоўдні. Значыць, калі мы выходзім на вуліцу ў такі час, трэба апрануць яшчэ одну кофтачку, каб было цяплей. Так. Піце чай, сагравайцеся і давайте глядзець мультфільм. Сагрэліся, мае гудзелкі-глядзелкі? Так, і я ўжо мару пра наступную прагулку. Сёння ж не атрымалася. Вядома, калі вы будзеце сябе добра адчуваць і не забудзецеся апрануцца па надвор'і. Добра, Надзейка, мы ўсё зразумелі, таму што хварэць нам не падабаецца. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды адпраўляцца ў ложачкі. Цёплых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.